У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы годна могли скласти найсвятейшую ахвяру. Пanie, Ty послана здрави скрушених серцем, змилуйся над нами. Христе, Ты прийшов покликать грешников, змилуйся над нами. Panie, Ty siedzisz praworucze Ojca, kab zastupаться za nas, змилуйся над нами. Niechaj змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Молимся. Боже, Ты блукаючим показываешь святло Твоей правды, каб яны могли вернуться на добрую дорогу, дапамажы усім хрысціянам адкінуць тое, што супярэчыць іхняй веры, да імкнуцца да таго, да чаго Ты іх паклікаў. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Зыходу. У тыя дні над Егіптам паўстаў новы кароль, які не ведаў Юзефа. І сказаў ён народу свайму: «Вось народ сыноў Ізраіля шматлікі і больш магутны за нас. Хадземце, паступім з ім мудра, каб ён не памнажаўся. Бо калі будзе вайна, ён далучыцца да нашых ворагаў і будзе ваяваць супраць нас і выйдзе з зямлі нашай». І паставілі над ім кіраўнікоў павіннасцяў, каб тыя прыгняталі яго цяжкімі працамі. І ён будаваў для фараона гарады для сховішчаў Пітом і Рамзес. Але чым больш яго прыгняталі, тым больш ён памнажаўся і рос. Таму баяліся сыноў Ізраіля, і таму егіпцяне жорстка прымушалі сыноў Ізраіля працаваць. Рабілі іх жыццё невыносным ад цяжкой працы з глінай і з цэглай, і ад усялякай працы на полі, і ад усялякай працы, якую жорстка прымушалі іх рабіць. І загадаў фараон усяму свайму народу, кажучы: «Кожнага сына, які народзіцца ў габрэяў, кідайце ў Ніл, а ўсіх дзяўчат пакідайце жывымі». Гэта Слово Божае. Дапамога наша у імені Пана. Дапамога наша у імені Пана. Калі Пан не быў з намі, скажы, Ізраэль, калі Пан не быў з намі, і людзі супраць нас паўсталі, то яны прагнулі б нас жывымі. Калі праспаліўся іх гнеў супраць нас, дапамога наша у імені Пана. Тады б залілі нас воды, поток прайшоў бы над намі, тады прайшлі б над намі бурлівыя воды. Бласлаўлёны Пан, які не аддаў нас, як здабычу для зубоў іхніх. Памога наша у імені Пана. Душа наша, як птушка, вызвалілася з сіла лоўчых, сіло пагарвана, і мы ўратаваліся. Дапамога наша ў імені Пана. Дапамога наша
у імені Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Счастливые, кого переследуют за справедливость, бо их есть владарство небесное. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Не думайте, что я пришел принести мир на землю. Не мир пришел я принести, але меч. Бо я пришел поставить человека супроть батьки ягонага, и дочку супроть маті, и невестку супроть свекрові яе, і будуть вороги чоловіку хатні ягоныя. Хто любить батьку ці маті больше мяне, не варты мяне, і хто любить сына ці дачку больше мяне, не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе за мною, той не варты мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго, а хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, мяне прымае, а хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне. Хто прымае прарока ў імя прарока, узнагароду прарока атрымае, і хто прымае справядлівага ў імя справядлівага, узнагароду справядлівага атрымае, і хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам халоднай вады ў імя вучня, сапраўды кажу вам, не страціць узнагароды сваёй». Калі закончыў Езус настаўляць 12 вучняў сваіх, перайшоў адтуль вучыць і прапаведаваць у іхнія гарады. Гэта слова Пана. Сёння чуем пачатак, самы пачатак кнігі Зыходу, і варта, напэўна, разумець заўсёды кантэкст таго, што адбываецца, бо Егіпет – гэта краіна, якая на працягу гісторыі шмат усяго перажывала. Нават ёсць цікавы такі факт, што, ведаеце, з Егіпта, я некалі, можа, і казаў гэта, самы знакаміты фараон – гэта хіба Клеапатра будзе. Ведаеце, такое чулі? Чулі? Даўно жыла яна? Ну вот яна, ведаеце, жыла бліжэй да нас, чым да моманту пабудовы пірамід. Бо яна жыла крыху больш за 2000 год таму, а піраміды там, яшчэ раней нашмат пабудаваныя былі. Егіпет такая краіна, якой шмат было розных дынастый, гэтых фараонаў, змянялася гэтая краіна, так мы з курса гісторыі ведаем не так шмат на самой справе пра Егіпет, але для нас важна якраз у кантэксце разумець тое, што адбываецца ў кнізе Зыходу, у кнізе быцця і ў кнізе Зыходу. І зрэшты тое, што мы чулі гісторыю Юзафа, гэта адбываецца ў часы, калі фараонам быў прадстаўнік семіцкіх народаў, якія крыху пазней за Абрагама таксама перасяліліся ў Егіпет. І таму гэтыя фараоны, яны добра вельмі ставілись да Юзафа, увогуле да ўсіх сыноў Якуба, бо гэта былі блізкія, родныя людзі, якія выйшлі з той самай зямлі, з міжрэчча, якія таксама шмат усяго перажылі, і таму да іх нашмат лепш адносіліся, чым да іншых народаў. Але прыходзіць час, калі з'яўляецца новая дынастыя, якая ўжо інакш адносіцца да сыноў Якуба, якія перасяліліся ў Егіпет, прычым у такія добрыя землі, якія
прыносілі шмат ураджаю, што мы бачым па колькасці хаця б тых жа самых ізраільцянаў, сыноў Якуба, праз некалькі пакаленняў іх стала вельмі шмат, таму што было ўсё ўрадліва. І ў гэты перыяд адбываецца тое, што пачынаецца з аднаго боку гэты пераслед усіх семіцкіх народаў у Егіпце, але з іншага боку гэта толькі фон для той гісторыі збаўлення, якой Бог рыхтуе для свайго народа. Бо ў гэтым мы таксама можам бачыць гэты Божы провід, які ратуе свой народ, тых, з кім заключыў запавет ад голаду, хаваючы іх у Егіпце, але пазней выводзіць іх з Егіпта, каб даць ім тую зямлю, якую абяцае ім падчас заключэння гэтага запавету. І мы бачым, што ўсё гэта, што адбываецца, яно служыць не толькі такім фонам для самой гісторыі збаўлення, але таксама бачым у гэтым выхаваўчы фактар, калі Бог выхоўвае свой народ на працягу стагоддзяў дзеля таго, каб яны былі верныя, вучыліся гэтай вернасцю запавету. Таму імкнёмся ў гэтым бачыць не толькі гісторыю, але бачыць гэтую педагогіку Бога, які праз доўгі час выхоўвае свой народ да таго, каб ён быў верны Богу, каб ён сапраўды імкнуўся не толькі фармальна, але ад шчырага сэрца захоўваць той запавет, які заключыў з Богам. Амэн. Богу, які праз крыжовую ахвяру свайго Сына збавіў свет, прадставім нашыя просьбы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб экуменічны рух прывёў іх да паяднання. Цябе просім. Молімся за біскупаў, каб яны мудра і дзейсна ажыццяўлялі паслясабаровую аднову касцёла. Цябе просім. Молімся за наш народ, каб у вырашэнні ўласных праблемаў праявіў сталасць і адказнасць. Цябе просім. Молімся за сем'і, у якіх няма спакою, каб, дзякуючы прабачэнню і міласэрнасці, у іх запанавала любоў і згода. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб Христовы спакой, які перадаем падчас святой імшы, запанаваў сярод нас. Цябе просім. Пане, толькі Ты можаш задаволіць самыя глыбокія памкненні нашых сэрцаў. Давяраемся Табе і спадзяёмся, што Ты нам дапаможаш праз Хрыста, Пана нашага.
праслаўленне і хвалу імя свайго, таксама на карысць нам. Міласэрны Божа, глянь ласкава на дары свайго касцёла, перамяні іх у духоўны пасілак для тваіх верных, каб, прымаючы яго, яны ўзрасталі ў святасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі, угору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Хоць Ты не маеш патрэбы ў нашым праслаўленні, аднак даеш нам дар Твоей ласкі, каб мы складалі Табе падзяку. Нашыя гімны хвалы нічога не дадаюць Твоей велічы, але дапамагаюць нашаму збаўленню праз Хрыста, Пана нашага. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю ўсклікаючы: Святы, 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 Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, Сына на вышыні. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры, узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вешчаем смерть Твою, Пане Езу, Ён Твоё воскресенье. Успоминаючи смерть і змертвых-паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста.
Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутнае, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Отця Небеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойча наш, который есть у небе, святися імя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, как у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, отпусти нам виноватым нашим, успокусу и избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, дапоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя от граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўца нашага Иисуса Христа. О Твое владарство! Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Даришь на себе грехи свету, дари нам супокой. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Аминь.
Молимся. Умацаваныя Тваімі дарамі, просім Цябе, Божа, каб, дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраменце, у нас узрастаў плён збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Святый Архангеле Михаиле,